Ну что, на тыдні нас і сняжком крыху посыпала, і ветром пронизливым обзимала, і дождем мочила. Але не спалохаешь нас, не спалохаешь ужо нас гэтым. Вясна на дворе, і хай сабе ўзбрыкне яшчэ разок нябесная канцелярыя. Хай яшчэ нават некалькі разоў збрыкне, вось не страшна. Ну зусім не страшна, чуеш, зіма? Вясна на дворе, сёння ўжо 5-й дзень яе панавання. З аптымізмам і выдатным настроем глядзім у сонечную будучыню, а з дня сённяшняга складаем і спяваем гімны вясне. Гэта нацыянальны хіт-парад 100 песень для Беларусі. Я Кирилл Ермакоў. Прывітанне, і мы пачынаем. Пачынаем па традыцыі з замены каманднага составу нашага хіт-параду. Вы вырашылі, мы падпарадкаваліся і выканалі. Хаця вы вырашылі там, недзе, а агучваць ваше рашэнне мне даводзіцца. І зараз жа. Але што зробіш? Узяўшыся за гуш, не кажы, што не душ. А вось яшчэ, калі даўся запрагчы, то дайся і паганяць. Гэта я пра сябе. Але пры чым тут я? Не пра мяне гаворка ісці павінна, а пра тых, хто пакідае нашу кампанію на нявызначаны час. Сустракайце іх бурнымі апладысментамі, бо невядома, калі яшчэ ўбачыцеся. Яна Старцева, як не шкада, але бывай. Алёна Ланская, я упэўнены, хутка сустрэнемся. Неверагодна, але факт. З барацьбы выбывае Александр Патмос. Да пабачэння, Анжеліка Пушнова. Юлія Сидорова, ты у блэк-лісце. Эх, але што зробіш? Ну я дакладна нічога зрабіць не магу. А вось вы вярнуць выканаўцаў, якіх мы згубілі сёння, толькі вам па сілах. Пакідайце свае пажаданні, просьбы, прапановы ў нашай афіцыйнай групе ВКонтакце. І зноў наталяйцеся спевамі куміраў. А я тым часам пераходжу да 5 новабранцаў. Гэта, дарэчы, адна з маіх самых любімых хіт-парадных місій. І вось што я вам з гэтай нагоды скажу. Хочаце ў сваё жыццё ўнесці новы струмень? Галасуйце за новічкоў! А кампанія, між іншым, падабралася класная. Ну, калі не ўсе, то хаця б нехта з іх абавязкова павінен стаць вашым кумірам. Вы, галоўнае, слухайце уважліва і добразычліва, а пасля галасаваць, галасаваць і галасаваць. Shine.
начавший дивный сон видел, а начавший дивный сон видел. А мамка моя найроднейшая, разгадай же ты таки дивный сон. С-под правой ручки сокол вылетал, с-под левой ручки реченька текла. Опа-па-па-па-па-па-пау, на-на-на-на-на-нау. Сокол там вылетал. Опа-па-па-па-па-па-пау, на-на-на-на-на-нау. Реченька там текла. Ой, сынку, сынку, молодый розум, в твоим доме жена не жива. Жена не жива, сына родила. Жена не жива, сына родила. Пришел в светлицу, там жена лежит, в яе головце свечачка горит. Пришел в спальню, нянечки плачут, нянечки плачут, сыночка нянчуть. Ла-па-па-па-па-па. Ды селі, як завжди, цалуе хлопца дзеўка, а ён есть пироги. Ой, ці чулі вы, цалуе хлопца дзеўка, а ён есть пироги. Трапілось няшчасце, напали ворагі, забрали дзяўчыноньку, ды з сырам пироги. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку, ды з сырам пироги. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку, ды з сырам пироги. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку, ды з сырам пироги. А то былі мысліўцы, ніякі ворагі, забрали дзяўчыноньку, ды з сырам пироги. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку, ды з сырам пироги. Той хлопец памятаўся, ды крыкнуў, што цалы. Вы дзеўку забірайце, аддайце пироги. Ой, ці чулі вы, дзеўку забирайте, отдайте пироги. Не жалейте севки, вы ему не верите, да и не знаете, да и не знаете. Як добрый муж будет, то на елку придет. О, рано, на елку придет. А як поганый будем, край ворот постоит. О, рано, край ворот постоит. Ой, гуляйте, девки, ой, гуляйте, девки. Девки,
сердце мое, когда тебе хотите, тебе верно любите. У тебя кошки лихие, да недобрые такие. Сердце мое, сердце мое. А я кошкам захожу, кусок сала положу. А ты, сердце, ходи, меня верно люби, сердце мое. Ну а зараз пра тых, хто вашымі стараннямі і намаганнямі трапіў на гэтым тыдні ў спіс улюбёнцаў лёсу, фартуны, але ў першую чаргу ў спіс адзначаных вамі, сябры. Вы і толькі вы вырашаеце, каго мы будзем горача вітаць, уважліва слухаць і кім будзем шчыра захапляцца. Ну дык глядзіце, вось яны, вашы куміры. Ну, хто з вас галасаваў за гурт «Аура»? Трыумфуйце! «Аура» зноў з намі. Хаця трыумфуйце, можа, і занадта сказана, бо гурту, відавочна, яшчэ ёсць да чаго імкнуцца. Ды і вам, шаноўныя прыхільнікі, таксама. Да чаго імкнуцца, пытаецеся? А я адкажу. Да актыўнасці большай. Галасуйце самі і ўсім наўкол загадайце рабіць тое ж самае. 10-е на гэтым тыдні «Аура». Я
9-я прыступка, і заняцця яе запрашаю сябе самога і запрашаю разам з Аксанай Вечар і Максімам Осіпавым. 9-я. Нават і уявіць не мог сабе такі вынік. Хаця, Кірыл, а што табе не падабаецца? За нас галасуюць? За нас галасуюць. Мы ў дзясятцы лепшых? У дзясятцы лепшых. А ну на сцэну ўсе дружна з шагам марш! Не спалося моладзі, не драмалася. Не спалося моладзі, не драмалася. Прыснілася моладзі, мілага рука. Прыснілася моладзі, мілага рука. Прачнулася молада, мілага няма. Прачнулася молада, мілага няма. Ой, пойду я молодом в сад гуляючи. Ой, пойду я молодом в сад гуляючи. Бачу, бачу, миленькі шипить вишеньки. Бачу, бачу, миленькі шипить вишеньки. Шипи, шипи, миленькі, і собі, і мне. Шипи, шипи, миленькі, і собі, і мне. Шиплю, шиплю, милая, только не тебе. Шиплю, шиплю, милая, только не тебе. Есть у меня любая, лепша за тебе. Есть у меня любая, лепша за тебе. Не спалося молоді, не драмалася. Не спалося молоді, не драмалася. А зараз вашай увазе пераканаўчы прыклад таго, як разумныя людзі ціхай, так бы мовіць, сапай бяруць адну вяршыньку за другой. Не патрабуюць узнясення з 10-га адразу на першае месца, а спакойненька так, павольненька ўсё вышэй і вышэй уздымаюцца. Малайчына, Марына Васілеўская, і фанаты твае малайцы. 8-е ты сёння. Стоїть гора високая, а під горою гай. Зелененькі, густесенькі, неначе Божий рай. Зелененькі, густесенькі, неначе Божий рай. А у тим гаю речка бежить, як шкло вода блищить. Долинею широкою, куда вона бежить. Долинею
Памятаю, ледзь не плакалі, ледзь руки не заламвалі, калі гэты хлопец уніз па хіт-параднай лесвіцы скаціўся. Не трэба слёз, тым болей траўм. Віталь Пракаповіч ведае, што робіць. Гэта тактыка ў яго і яго прыхільнікаў такая. Стратэгія гэта, я б сказаў, прадуманая лагістыка з маркетингам і менеджментам разам узятыя. Усё ў вашага Віталіка добра. 7-й ён сёння. Свети місяченьку, я перейду річку. Свети місяченьку, я перейду річку. До дівчини на всю ничку. Свети місяченьку, я перейду річку. До дівчини на всю ничку. Я річку перейду, чобіт не замочу, щоб люди не знали та й не говорили, до котрої я ходжу. Щоб люди не знали та й не говорили, до котрої я ходжу. Зайшов до мілеї, вечеря сядаю, а моя милая та й чорна бривая, вечеряти не схотіла. А моя милая та й чорна бривая, вечеряти не схотіла. Чи ти захворіла, чи набила мати, що ти не виходиш в зелений садочок, червоною руту рвати, що ти не виходиш в зелений садочок, червоною руту рвати. Ти не заболіла, ні набила мати. Зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Зустрічай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Свети місяченько, показуй стеженьку, везу собі жінку, везу собі жінку, до матулі у хатинку. Везу собі жінку, везу собі жінку, до матулі у хатинку. Везу жінку, везу жінку, везу жінку. Везу жінку, везу жінку, везу жінку. Так, 6-е месца. І заняць я яго запрашаю агульнага любімчыка меламанаў Уладзіміра Пугача. Чую пытанне, а чаму любімчык гэты толькі на 6-м месцы? Адказваю, пачакайце крыху. Уладзімір толькі заступіў на нашу хіт-парадную вахту. Зараз ён агледзецца як след, дэталі ўсе для сабе адзначыць, вывады зробіць і трымайцеся, лідары. Уладзімір Пугач, 6-й. Гуляла дзяўчына у вішнёвым саду, гуляла і рвала зялёную траву, шипала, кидала аж пад варата. Не смейся, казача, што я сирота. Гуляла дзяўчына в вішнёвым саду, гуляла і рвала
не прийду, поеду Россию, покраще найду. Объехал Россию, села, города, не встретил такую, як ты, сирота. Гуляла дзяўчына в вишневым саду, гуляла и рвала зеленую траву. Гуляла дзяўчына в вишневым саду, гуляла и рвала зеленую траву. Приехал додому аж под ворота. Ой, выйди, дзяўчына, моя сирота. Ой, вышла дзяўчына заплаканая, по личику видно засватаная. Гуляла дзяўчына в вишневым саду, гуляла и рвала зеленую траву. Гуляла дзяўчына в вишневым саду, гуляла и рвала зеленую траву. Вось чую, набліжаецца зорны час для Кейсі. Так, ёй таксама давялося розныя месцы ў нас абжываць. У нас тут усё сапраўды непрадказальна. Але вясна, птушкі, сонца, а ў Кейсі вышыванка. Што можа быць лепей за гэты камфортны, натуральны і, галоўнае, прыгожы прадмет адзення? Паглядзіце, вось толькі сонца трохі прыпячэ, падцягнуцца да Кейсі моднікі з-за вышыванкай. Яна ім вышыванку, яны ёй голас. Яна вышыванку, яны голас. А чаму б і не? Я, напрыклад, не супраць. Прыгожая дзяўчына з прыгожай песняй сёння 5-я. Вечорами золотом аж до ранку вышивала девчина вышиванку. Вышивала девчина, вышивала чорную и червоную нитку слала. Вышивала девчина, вышивала чорную и червоную нитку слала. Та чорна ниточка расставание, а червона ниточка то кохання. Тая чорна ниточка легко слалась, а червона ниточка часто давалась. Тая чорна ниточка
Скочым далей, уздымаемся вышэй. 4 место. Шчыра сказаць, я думаў, што там будзе... Хаця якая розніца, што я думаў. І каму гэта насамрэч цікава? Моя задача абвясціць усім паклоннікам Валянціны Альшанскай, што іх галасоў за тыдзень хапіла ўсяго толькі на 4 месца для любімай вакалісткі. Што, засмуціліся? Ну, тут, акрамя саміх сябе, вінаваціць больш няма каго. Але ж вы ведаеце, што ўсё ў вашых руках. Галасуйце і выпраўляйце становішча свайго куміра. Куды ветер веет, туды я хилюсь, что люди говорят, то я не боюсь, что люди говорят, то я не боюсь. Люди поговорят, да полягут спать, а я молоденька, миленьким гулять. Я молоденька, миленьким гулять. Прогуляла ночку, прогуляла 2, а на 3-ю ночку прийшла на заре, а на 3-ю ночку прийшла на заре. Любовь не запала, кровь не вода, любила милого, а теперь беда. Любила милого, а теперь беда. Любила милого, у войска поймал, я себе другую, лепшую знайшов. Я себе другую, лепшую знайшов. Куды ветер веет, туды я хилюсь, что люди говорят, то я не боюсь, что люди говорят, то я не боюсь. Пераходзім да тройкі лідараў і пачнём, вядома ж, з ганаровага 3-го месца і, адпаведна, ганаровага бронзавага медаля. Волечка Сацюк, ну, чым займаешся? Шматхадовыя камбінацыі прадумваеш, як вышэй забірацца? Ды кінь ты гэту справу, 3-я ты сёння, 3-я. Віншую цябе, сяброўка, выходь на сцэну, аддзяж сваіх паклоннікаў годным выступленнем. Ой, Павла горлица лебяду, ой, Павла горлица лебяду, посылала горлика по воду, посылала горлика по воду. Див-див на сяло, і в мір на яго, яна любка яго, яна любить яго, яна пойде замуж за
Другое месца. Яго па праве удастойваецца песня на злобу дня. Хаця на якую злобу, што я такое гавару? На радасць дня. Называецца яна «Зіма з летам страчаецца». Згадзіцеся, вельмі да месца. А тут яшчэ і выканаўца таленавіты, і выкананне адпаведнае. Так што серабро Сергей Славянскі атрымлівае па праве. Зима з летом встречается, зима з летом встречается, лето у зимы пытается. Як ты, зимка, зимовала, як ты, зимка, зимовала, ті людей не баловала. Зима лету и отказала, зима лету и отказала, что людей не баловала. Всіх була, а пронала, всіх була, а пронала, всім людям здоров'я дала. Капу поле работали, капу поле работали, под тянёшком не лежали. А кап сеяли пшеницу, а кап сеяли пшеницу, яше всякую пашницу. Ну вось, дзявятка абвешчана. Давайце яшчэ разок паглядзім, як размеркаваліся месцы на гэтым тыдні. 10-е месца «Аура». Оксана Вечер, Кирилл Ермаков, Максим Осипов, 9-й радок. Приснилась молоде милая рука, проснулась молода милая няма, проснулась молода милая няма. Марина Василевская, 8-я. Під горою гай, зелененький, густесенький, неначе Божий рай. Ти місяченьку, Віталь Прокопович, сьогодні 7-й. Свети місяченьку, я перейду річку, до дівчини на всю ничку. На 6-м месцы Владимир Бугач. У вишньовим саду гуляла і рвала зелену траву. Вечорами Кейсі у рейтингу 5-я. аж до ранку вишивала дівчина вишиванку. І говорять, Валентина Ольшанская, 4-я. что люди говорят, то я не боюсь. Ой, пала горлица лето, 3-е место Ольга Сатюк. посылала горлика по воду, посылала горлика по воду. Зима з летом Серебро у Сергея Славянского. Зима з летом встречается, лето у зимы пытается. І нарэшце самая высокая прыступка. Першая, лепшая, залатая.
Ну, хто на гэтым тыдні па выніках глядацкага галасавання удастоіўся музычна-алімпійскай узнагароды найвышэйшай пробы? Леся Кодуш і Слава Нагорны. Віншуем! Летел буран молоденький, террас зелен, зелен сад. А в тем саде размовляли девка и казак. Ти не выйдешь, дзяўчынанька, замуж за мяне. Я приеду со сватами завтра до тебе. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Отказала дзяўчынанька таму казаку. Ёсць у мяне ўжо каханы, верная яму. Зайшло солнце за оконца, за зеленый сад. А в тем саде размовляли девка и казак. Зайшло солнце за оконца, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за оконца, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за оконца, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за оконца, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце. Приди, приди, каханечку. Зайшло солнце за оконце. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце www.3belarus.by. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» у Кантакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень!